Добрый день. Меня зовут Олесь Белы, ці інакш Гурлівы Літвін. Я гісторык, і ў гэтай серыі сюжэтаў мы будзем з вами размаўляць пра гісторыю ўсходняй Літвы, ці на сённяшні дзень паўночна-заходняй Беларусі, ці верхняе Панямоння, ці, як хтосьці вельмі недарэчна назваў яе Вайшнорыяй. І нас цікавіць перадусім яе гісторыя цягам так званага доўгага 19 стагоддзя. Гэтым тэрмінам гісторыкі называюць эпоху ад Вялікай французскай рэвалюцыі да пачатку Першай сусветнай вайны, маючы на ўвазе, што стагоддзе палітычнае, культурнае, ідэйнае не супадае з рамкамі стагоддзя календарнага. Тэхналагічны прагрэс цягам 19 стагоддзя ішоў вельмі імкліва, але гуманітарны за ім не паспяваў. Таму што ўяўленні, асабліва масавыя ўяўленні пра чалавека і Бога, пра рэлігію, пра месца чалавека ў сусвеце, пра суадносіны паміж паламі і іх ролі ў сям'і і ў грамадстве. Все гэтыя ўяўленні цягам доўгага 19 стагоддзя амаль што не змяняліся. Ці змяняліся вельмі марудна і непрыкметна для сучаснікаў. І вялікая вайна, Першая сусветная вайна, якой скончылася гэта эпоха, яна якраз і была выкліканая імклівым абрушэннем гэтых вось старых уяўленняў людзей, перш за ўсё еўрапейцаў, пра саміх сябе, пра належнае, пра ідэальнае, пра тое, як і дзеля чаго варта жыць. Для нас гэтае доўгае 19 стагоддзя якраз цалкам укладаецца, супадае храналагічна ідэальна з храналагічнымі межамі перыяду расійскай імперыі. І ў яе для нас уклаліся тры значныя шляхецкія паўстанні, пачынаючы ад паўстання Касцюшкі, працягваючы паўстаннямі 1830 і 1863 гадоў, вызваленне сялянаў ад прыгону, пачатак індустрыялізацыі і капіталізма, дарэчы, пачатак сістэматычных этнаграфічных даследаванняў, ну і нараджэнне таго, што сёння прынята называць беларускай нацыянальнай ідэяй. Для земляў, якія знаходзіліся ў цэнтры анексаванага Вялікага княства Літоўскага, для гістарычнай Віленшчыны, гэты час, гэта эпоха была асабліва складаная, таму што якраз менавіта Вільня і яе ваколіцы апынуліся ў самым цэнтры разнастайных царскіх рэпрэсій. Але да разгрому паўстання 1863-64 гадоў, якое у нас часта называюць паўстаннем Каліноўскага, Вільня і вся Літва даволі ўпарта супраціўлялася і нават працягвала прадукаваць высокую культуру і асэнсоўваць саму сябе. Гэта асабліва яскрава праявілася якраз у эпосе паміж паўстаннямі 30 і 63 гадоў. І парадаксальна, ввогуле, што самыя яскравыя вобразы Літвы, самыя яскравыя праявы яе культуры прыпадаюць нават не на часы незалежнасці, незалежнага існавання ВКЛ, а якраз на эпоху расійскай імперыі, ну, прынамсі, до 63 года. І тут справа, конечно, не ў тым, што імперыя як-небудзь спрыяла гэтаму развіццю культурнаму, якое падарыла шмат значных культурных постацяў і артэфактаў, але ў тым, што якраз сам гэты супраціў прадукаваў герояў і вобразы і творы, якія мы чытаем, разглядаем, слухаем аж да сёння. Але ўсё ж такі стратэгічна, цягам доўгай перспектывы
Літва марудна, але няўхільна адступала на паўночны захад. Калі на пачатку этой эпохі, у перыяд напалеонаўскіх войнаў, мяжа паміж Руссю ці Белай Руссю і Літвой праходзіла па Дняпроўскай бярэзіне, то ў апошнія два дзесяцігоддзі існавання расійскай імперыі імперская думка ўжо ўпэўнена адносіла да Белай Русі, да Беларусі і Вільню з большай часткай Віленскай губерні. І адна з галоўных задач нашага цыклу – гэта разабрацца, як так здарылася, што былая ўсходняя Літва стала заходняй Беларусю, і што яна набыла і што яна страціла у выніку гэтай каласальнай геапалітычнай змены. Мы будзем адносна не так шмат размаўляць пра палітычную гісторыю, пра войны, пра змены межаў, пра нейкія дынастычныя хаўрусы і канфлікты. Нас значна больш будуць цікавіць іншыя аспекты гісторыі. Это гісторыя ідэй, гісторыя літаратуры і мастацтва, гісторыя побыту, гісторыя сімвалічных матэрыяльных рэалій. Карацей, мы будзем спрабаваць надаць вось гэтаму разуменню Літвы нейкі такі асязальны, жывы, намацальны выгляд. І гэты цыкл не абавязкова будзе падтрымлівацца строгай храналагічнай паслядоўнасці, бо па меры таго, як будуць выспяваць розныя сюжэты, мы будзем час ад часу вяртацца назад, глядзець на нейкія рэчы зноў з іншых ракурсаў. Штосьці будзе прысвечана з гэтых сюжэтаў канкрэтна нейкім гістарычным адцінкам, штосьці нейкім сімвалічным рэчам ці літаратурным ці мастацкім творам, а штосьці, канешне, персаналіям. Персаналіям тых людзей, якія у тыя часы і ў той сістэме каардынат называлі сябе літвінамі, укладаючы ў гэта штосьці адрознае ад сучасных паняццяў літовец ці паляк, ці тым больш беларус. І падзагаловак нашага цыклу гэта ўсходняя Літва ад Міцкевіча да Карловіча. Гэта як бы такія две крайнія постаці, які храналагічна пазначаюць гэтую эпоху. Паэт, публіцыст, філосаф Адам Міцкевіч і кампазітар, спартсмен і, можа быць, таксама ў нейкім сэнсе філосаф Мечслаў Карловіч.